А я клала на тую сістэму свой акардэон, да. Тра-ля-ля. Пра вось гэтую гаротную долю, пра Беларусь моя старонка, пра вось гэта ўсё, што чытаеш і думаеш, за што. Безнадёга, траблы беларускага народа. Это чувак, который сеточку для вусоў насіў, якое там мужыцкасць. Блин, ну реально, вот мы молодцы. Аўтар хацеў навучыць нас. Сусветная літаратура топае сама па сабе ў свае мадэрнізмы, а мы пачынаем ствараць нацыю. Беларускі паэт, прасці Господі. Спіс на лета. Падкаст пра беларускую класіку, якую табе нарэшце захочацца прачытаць. Прывітанне ўсім! Сёння з вами Марына Казлоўская, выкладчыца літаратуры. І Дар'я Беркевіч, паэтка і арт-менеджерка. Гавораць пра Францішка Багушевіча. Хто б мог падумаць? Пра класіка беларускай літаратуры, пра яго паэму «Кепска будзе», пра 2 зборнікі паэзіі і, самае галоўнае, пра адмовы да іх. Паехалі! Прикол у тым, што Багушевіч самы недаацэнены класік беларускай літаратуры. І чаму ты так лічыш? Бо ён крыніца ўсяго, і звычайна мала хто пра гэта ведае. Ну, у тым сэнсе, што мы так ці інакш кожны дзень на уроках беларускай літаратуры сустракаемся і сутыкаемся з Багушевічам і ягонай традыцыяй, з тым рэчышчам, у якое ён накіраваў беларускую літаратуру, рэчышча, якое мы часта вельмі не любім. Пра вось гэтую гаротную долю, пра Беларусь моя старонка, пра вось гэта ўсё, што чытаеш і думаеш, за што. І ён гэта зрабіў, і самае галоўнае, калі пра яго гаворыш, зразумець, навошта ён гэта зрабіў. Мацей Бурачок. Вельмі дзіўная гісторыя пра паходжанне гэтага псеўданіма. Даследчыкі задаюцца пытаннем, адкуль, чаму. Чаму Бурачок, чаму Мацей, адкуль узяўся гэты героі, прыводзяць розныя версіі, пачынаючы ад Евангелія ад Мацвея, заканчваючы тым, што ў 19 стагоддзі была вельмі папулярная ў Беларусі батлейкавая інтэрмедыя, якая называлася «Мацей і доктар». І Мацей быў батлейкавым героем, які быў вельмі любімы ў народзе, і які паказваў вітальнасць народную, да? Бо нібыта ўсё кепска, але мы пасмяяліся, і ўжо як бы і нічога, і ўжо можна жыць, і можна рухацца далей. І вось гэтага Мацея Багушевіч за ручку прыводзіць у беларускую літаратуру, і яму ў вусны, то бок чалавеку з народа, а не чалавеку з панад, зверху. Напэўна, тут варта дадаць, што у самога ж Багушевіча, ну, акрамя, вот, як ты казала, шляхетнага паходжання, то бок у яго была адукацыя юрыдычная, і пры гэтым, ну, вось мяне яшчэ вельмі ўразіў той факт, што вось ён пачаў гэта выпускаць, калі яму там было больш за 50 гадоў ужо па ўзросце. Пачынаў ён друкавацца ў 85 годзе, 1885 годзе, і пачынаў ён з публіцыстыкі, з польскамоўных артыкулаў, якія былі падпісаныя вельмі дзіўным псеўданімам лацінскім «Дэмас». І ён быў такі народ, прадстаўнік народа, бо наглядзеўся ён, працуючы ў судах рознага, і пра становішча народа сабе, ну, вельмі добра ўсё ўяўляў. Бо з яго пачынаецца гэтая дзіўная гульня у тэатр такі нацыянальны, бо ён не селянін. Ён сабе добра ўяўляў жыццё сялянства, бо быў адвакатам і ў судзе бачыў сялян, але пры гэтым ён не селянін па паходжанні. Ведаеце, якая была гісторыя напярэдадні паўстання Каліноўскага, у якім Францішак Багушевіч удзельнічаў. Вось гэтыя маладыя людзі шляхецкага паходжання для таго, каб выказаць нейкім чынам сваю пазіцыю, у іх модна было насіць світкі. Яны былі пад народ такім чынам, як у нас было модна насіць вышыванкі для таго, каб паказаць, што ты беларус. Ці вышымайкі. Ну, ці вышымайкі. І, уласна, ён насіў світку, але ён не быў мужиком. І ў нейкі момант ён пачаў гуляць у мужика, і гэтага мужика прывёў у літаратуру і заклаў гэтую традыцыю. Ну, яго якую працягнуў Купала, які таксама, калі паглядзець на яго фотачкі, гэта чувак, который сетачку для вусоў насіў, якое там мужыцкасць, каб яны за ноч укладваліся нармальна. Але пры гэтым ён дазваляў сабе пісаць пра «Я мужик беларус, пан сахі і касы». І самае цікавае ва ўсёй гэтай гісторыі, навошта яны гэтым займаліся. Ну, увогуле атрымліваецца, што у Багушевіча такі лёс. Вось ён паўдзельнічаў у паўстанні Кастуся Каліноўскага, згубіў там сяброў, іх забілі, быў паранены. Пасля прайшло 20 гадоў, і ён напісаў то, што ён напісаў, і па сутнасці нарадзіў беларускую літаратуру.
Ну не той, каб ён нарадзіў беларускую літаратуру, з яго пачынаюцца вельмі актыўныя, як мне здаецца, нацыятворчыя працэсы ў гэтай літаратуры. То бок не тое, што я прыйшоў і стварыў літаратуру. Ну не, это не так выглядала. Ён сфармуляваў гэтую ідэю. І ён сфармуляваў задачу, якая стаіць перад літаратурай. Звычайна літаратура перад сабой такіх задач не ставіць, але мы людзі незвычайныя, таму у нас все гэта магчыма. Вот калі, Даша, ты пішаш вершы, навошта ты гэта робіш? Просто. Ну, ёсць рацыянальнае нейкае тлумачэнне. Ну, з'яўляецца нейкая ідэя, якую можна распавесці на паперы. У які момант у гэтую ідэю прыходзіць чытач? Вот звычайна я табе патлумачу, адкуль гэтае пытанне, бо я 20 гадоў чытала дзіцячае сачыненне, прычым дзеці былі сапсаваныя не мной. І калі яны прыходзілі пісаць сачыненне, яны ўвесь час была такая клішыраваная фраза: аўтар хацеў навучыць нас. Мне заўсёды было цікава, у які момант ты быў нармальны чалавек, калупаўся ў сабе, у сваіх праблемах, траўмах, перажываннях, спрабаваў сам з сабой дамовіцца, як аўтар. А пасля ты такі: блін, ну вон там Даша сядзіць. Что-то она недовучаная, пойду-ка я яе навучу, чаму б там не было. У які момант это включаецца? Ці ўвогуле ёсць на гэта разлік? У мяне няма, я нікога не хочу навучыць. Ну, все. Просто хочу, каб людзі адчулі то, што яны не адны. Хаця, напэўна, штосьці такое хацеў і Багушевіч. Яны адчулі, што не адны размаўляць па-беларуску на тутэйшай мове. Ці што, магчыма, у кагосьці таксама ёсць такія ж думкі, як у яго. І пры гэтым замест самавыяўлення на першае месца выходзіць функцыя нацыятворчасці. Это вельмі прикольная штука, тому што калі паглядзець на гісторыю літаратуры, мы праходзілі ўсе этапы як еўрапейская літаратура, да? Было сярэднявечча, адраджэнне, было барока, трошки там быў класіцызм недароблены трохі, пасля быў рамантызм, а недзе на моманце Багушевіча мы з гэтага ўсяго працэсу вывальваемся абсалютна. І сусветная літаратура топае сама па сабе ў свае мадэрнізмы, а мы пачынаем ствараць нацыю. І ўласна гэта штука, вось гэта ідэя, што літаратура можа стварыць нацыю, ну калі мы думаем, што нацыя это тое, што яна пра сябе напісала. Яна пачынаецца менавіта з Багушевіча і з яго героя, якога ён прыводзіць у літаратуру, не будучы гэтым самым героем, з Мацея Бурачка. Бо паміж мной і большасцю ён выбірае большасць і спробу адлюстраваць свядомасць гэтай большасці і жыццё гэтай большасці. Я ўзгадала адзін цікавы факт пра тое, які быў маркетинг у тыя часы, калі Багушевіч выдаў свае кнігі, і ў яго быў сябар, які працаваў у краме сельскагаспадарчых тавараў, і калі да яго прыходзілі сяляне-пакупнікі, ён ім кніжачку Багушевіча укладаў, каб яна дайшла да свайго чытача. Некая дабрачыннасць, мне здаецца, просто. Ну, тому што, можа быць, што там з грашыма? Яны это все за мяжой выдаваліся, пасля кніганошы цягалі праз мяжу, гэта все, это кантрабандны тавар быў. Слухай, так, а якімі накладамі выходзілі кніжкі Багушевіча? Учора знайшла вельмі цікавую для сябе інфармацыю. Яна мяне, шчыра кажучы, вельмі здзівіла з улікам таго, што мы гаворым пра 19 стагоддзя і пра вельмі несфарміраваную мэтавую аўдыторыю. Дык вот дудка беларуская выйшла ў Кракаве, у Аўстра-Венгрыі, накладам у 3000 асобнікаў. Наклад добрага Гаррі Поттера, мне здаецца, ў сённяшніх абставінах, пры тым, што здольнасці беларусаў чытаць, ну, значна за стагоддзя палепшылі. І беларусаў пабольшала, было колькі, там 6 мільёнаў з прадмовы вынікае, да? А стала колькі, 9 Але пры гэтым вот 3000 паднараздавалі гэтых самых прадмоваў. Увогуле, мне яшчэ падабаецца факт, ці нават тое, што робіць Багушевіч, калі ён гуляецца ў літаратуру і, можна сказаць, стварае літпрацэс, імітуе яго, калі ён падпісвае дудку беларускую як Мацей Бурачок, смык беларускі як Сымон Рэўка з-пад Барысава, і пры гэтым у сваёй прадмове звяртаецца да аўтара Мацея Бурачка, і там нейкі дыалог спрабуе весці, ну прычым што это прыклад прыўкраснай абсалютна літаратурнай містыфікацыі, так, якая на той момант была яму неабходная для таго, каб зрабіць выгляд, што нас тут хаця б двое в комнаце, я і Ленін, і запусціць гэтыя працэсы. Тут важна заўважыць адну вельмі цікавую рэч проста з выбарам псеўданімаў і з тым, да якой традыцыі гэта ўсё навязвае.
бо традыцыя гэта відавочная і вядзецца яна з яські гаспадара з-пад Вільні, бо тая ж самая мадэль у Сымоне Рэўку з-пад Барысава, тая ж самая мадэль будзе у Гаўрылы з Полацка і гэтак далей. Тут вельмі цікавая штука якая. Што з намі здарылася? У 18 стагоддзі мы страцілі пісьмовую традыцыю. І па сутнасці новая літаратура вырастала з гутарак, са збірання і запісвання фальклора, з таго, што рамантыкі спрабавалі на базе фальклора ствараць свае тэксты і спрачаліся, ці можна дапісаць баладу і памяняць фінал, ці ўсё-ткі трэба запісаць так, як было народжана народнай фантазіяй. І, уласна, все гэта нараджаецца з вуснай традыцыі. І гэта відавочна абсалютна у Багушевіча, бо яго прадмова — гэта прамова. Ён гаворыць са сваім чытачом і звяртаецца да яго. Як нейкі нацыянальны маніфест, як Гэта хутчэй як казань нават, што вот ксёндз выйшаў і чытае слова на Вялікдзень, што братцы мілыя, дзеці зямлі, маткі маёй. Але пры гэтым гэта жывая размова з гэтымі самымі браткамі мілымі. І яно вырастае з гэтага жанру гутаркі, і ў гутарцы ён спрабуе сваім чытачам, сваім слухачам давесці нацыянальную годнасць, давесці вельмі важную рэч, што ў гэтых людзей ёсць тое, што іх яднае, і яны маюць права жыць на гэтай зямлі і адчуваць сябе на гэтай зямлі людзьмі і адчуваць сябе комфортна. Задача прадмовы ў гэтым. Ён фармулюе маніфест нацыянальнага адраджэння. Братцы мілыя, у нас ёсць мова, няхай яна забароненая, і трошкі сапсаваная руская, ці трошкі сапсаваная польская, але тым не менш. Ёсць старыя кнігі, якія гавораць, што гэта мова была пісьмовай, і ў яе ёсць традыцыя. Нас тут 6 мільёнаў, ні больш, ні менш. Ёсць тое, што нас яднае, і гэта слова Беларусь. І з Багушевіча гэта пачынае паслядоўна ўжывацца, бо ён на гэтым настойвае. У дудцы беларускай, у смыку беларускім, у гэтых згубленых беларускіх апавяданнях Бурачка. Увогуле, ведаеш, калі чытаеш гэтыя прадмовы, так крыху падбадзёрваешся, то бок, блин, ну реально, вот мы малайцы, у нас ёсць тое, у нас столькі, ну было зараз там столькі, і неяк гэта падымае дух нават цяпер у нейкія часы там таксама безвер'я, а тады, як калі гэта пісалася ў свой час, мне здаецца, гэта гучала яшчэ грамчэй. У гэта цяжка было даць рады, мне здаецца, таму што гэта была такая інфармацыя, пра якую сярэднестатыстычны селянін ніколі ў жыцці не задумваўся. Але адчуваў, напэўна? Ну, напэўна, саспела ўжо патрэба ў тым, каб гэта адчуць, што ў цябе ёсць імя, і ты беларус, і вот твая гэтая тэрыторыя вялізная, дзе гучыць твая мова, і што ты, гэй, наперад, давай-ка ўжо арганізуйся як-небудзь для таго, каб жыць па-чалавечы. Але для таго, каб жыць па-чалавечы, трэба зразумець, што ты жывеш не па-чалавечы. І, па сутнасці, асноўная задача яго паэзіі была паказаць гэтым людзям, што так, як яны жывуць, жыць нельга. І з яго пачынаецца гэтая нелюбімая намі традыцыя беларускай літаратуры, гэтага плачу, якая была абсалютна неабходная. Ну, калі ты ідзеш да псіхолага выпраўляць праблемы, каб быць шчаслівым чалавекам, ты мусіш усвядоміць, што ў цябе праблемы. Багушевіч у беларускай літаратуры гэта самарэфлексія такая, да? Это перапісванне дыягназаў, фіксацыя іх на паперцы для таго, каб пасля іх прапрацаваць, ну і выйсці ў нейкае радаснае. Але гэта чалавек з глыбіні дэпрэсіі, вельмі складана, безумоўна. Падаецца, што вось мы ідзем за гэтым запаветам, не забываем мову, ці забываем, паміраем, але ўсё ніяк не памром. Таму это чароўнага пендзеля, які ён нам паслаў тады ў 91 годзе 1800. І мы з гэтым пендзелем это вот все яшчэ інерцыйны рух. Да, у нас такі закладзены атрымліваецца. Я чытала верш «Моя дудка» і чытала, атрымліваецца, дудку беларускую, ну, увесь зборнік, і мне падаецца, вось «Моя дудка», яна так моцна адрозніваецца ад усіх вершаў, і, прынцыпе, напэўна, ад усіх вершаў Багушевіча, таму што яна і неяк па сродках выразнасці больш на нейкім вышэйшым узроўні, як па мне, таму што астатнія вершы, яны такія больш уло, простыя, некаторыя сюжэтныя, як байкі напісаныя. А ён дазваляе сабе самому быць у гэтым вершы лірычным героем. Няма гэтай пракладкі селяніна. Так, ён не спрабуе ўвайсці ў свядомасць селяніна і напісаць так, як напісаў бы селянін. Вот гэты верш піша Францішак Багушевіч. Цікава, што вершы, у яго ёсць польскамоўныя вершы, яны таксама іншага абсалютна ўзроўню. То бок у яго быў паэтычны талент,
Просто як і ў купалы зрэшты гэты талент быў вельмі часта прынесены ў ахвяры вось гэтай ідэі нацыянальнай, да, што паміж як і што я выберу што, Што? а як яно зроблена, гэта не тое, што не важна. Гэта таксама грае на мастацкую задачу, але моя задача паказаць не вельмі развітую свядомасць чалавека, да якога нікому ніколі не было ніякай справы. Чалавека, які не ўмее пісаць, чалавека, якім дзяржава ніколі не займалася, не адукоўвала яго і гэтак далей. І адпаведна гэты чалавек выкарыстоўвае тыя сродкі выразнасці, ну, на якія ён здольны. Ну вось у дуцы, маёй дуцы у вершы гэтым там такі крык адчаю, такая ўжо гістэрка, нерв такі б'ецца. І увогуле, ну я вельмі зацаніла гэты верш. Мне падаецца, ён адна з вяршынь, напэўна, беларускай літаратуры, ну, паэзіі, так? Ну, ты сабе ўяві нашага паэта. Вот ёсць чалавек. Паўдзельнічаў ён у паўстанні. Ну, ашыбкі моладасці, да? 20 гадоў за гэта плаціў. Жывучы нядома, не могучы нармальна будаваць сабе кар'еру, бо ты у тайных спісачках і, не дай Бог, усплывеш за гэтых спісачкаў. Мусіш пераязджаць туды-сюды, каб зноў жа губляўся твой след. Ты атрымліваеш праз 20 гадоў табе ракет, магчымасць вярнуцца дадому, а ідэі засталіся тыя. І патрэба ў рэалізацыі гэтых ідэяў яшчэ большая, чым яна была ў 60-е гады. І ты ідзеш насуперак усяму, насуперак дзяржаўнай сістэме, насуперак сваёй уласнай сям'і, якая шляхецкая не разумее гэтай хлопаманіі, таго, што ты ад сям'і адрываеш грошы на гэтых мужикоў, што ты бясплатна абараняеш, што ты пішаш на нейкай незразумелай мове, незразумела, дзе выдаеш гэтыя зборнікі, усіх падстаўляеш імі і гэтак далей. Прычым, што ён робіць гэта, ну, самастойна, у яго там няма, напэўна, нейкай каманды там ці супер вялікай колькасці аднадумцаў, то бок ён такі сола чалавек. Ну, гэта цяжка. Да, пры тым, што ён гэта робіць ужо у такім узросце не вельмі малады. Ну, не падлеткавы ўзрост, да, калі можна ўсё адкінуць. І ў гэтым вялікая каштоўнасць. І зразумела, што для сябе самога трэба прыняць рашэнне, што ты будзеш гэтым займацца. Адна справа нейкія канфлікты па-за тваёй сям'ёй, абсалютна іншая справа, калі ты прыходзіш дадому і на цябе не так глядзяць твае ўласныя дзеці, таму што ты беларускі паэт, прасці Господі. І самому трэба вызначыцца. І мне здаецца, што моя дудка для яго гэта такі этапны тэкст, дзе ён самога сябе пераконвае, што гэта правільны шлях, які ён выбраў. Вось ёсць ягоная гэтая дудка, ён музыка. Гэта першае мастацтва, якое ёсць у беларускай літаратуры. Яны ўсе прыходзяць з музыкі. Мастацтва зразумелае усім, незалежна ад таго, ці ўмееш ты пісаць ці чытаць. Мастацтва самае блізкае, з якім мы сутыкаемся кожны дзень і для якога патрэбен толькі наш голас. І пачынае з таго, што мама спявае табе калыханкі, заканчваючы свой шлях тым, што бабы галосяць на тваім пахаванні, але ты ўвесь час з музыкай. І з гэтай музыкі, з вуснай традыцыі, з песні нараджаецца беларуская паэзія і беларускі паэт музыка. Вот ён стварае гэтую беларускую дудку, у яго ёсць гэты інструмент, і трэба выбраць, як граць на гэтым інструменце. Мажор ці мінор, вясёлую песню ці не. І парадокс у тым, што, канешне, лёгка граць вясёлае. Не Каб заўжды. усе танчылі і радаваліся. Ну, людзі любяць пазітыў. Не любяць, каб іх грузілі. Але у Богушевіча гэты мажор выліваецца ў танец смерці. Зайграй так васола, каб усе ў кола, узяўшыся ў бокі, ды пайшлі ў скокі, як віхор у полю, аж выючы з болю, каб аж рагаталі і ўсё скакалі. І гэта ўсё ператвараецца ў нейкі абсалютна пачварны танец, бо яно не шчырае. І ўсё свету вакол цябе ходзіць, як у п'янога хата. І аказваецца, што немагчыма спяваць вясёла, калі вакол цябе тое, што адбываецца. І трэба рабіць дудку ад жалю і ад смутку. Ён выбірае не проста танальнасць сваёй творчасці. Ён выбірае танальнасць, саундтрэк беларускай літаратуры, ну, гадоў на 25. Па сутнасці ён вось так вырашыў, будучы такім чалавекам незвыш маладым, проста у адзіночку ўзяць і стаць нейкім афарміцелем нацыянальнай ідэі беларусаў, працаваць вось на гэтай, мне здаецца, не вельмі удзячнай ніве культурнай ідэнтыфікацыі, вось сам узяў і пачаў. Памылкі маладосці. Я думаю, яго быў вельмі добры настаўнік у нейкі момант. І таму настолькі моцна засела ў ім гэта ідэя, якую ён у мастацкім рэчышчы пераасэнсоўвае. І адпаведна ён гаворыць пра тое, што ў вас ёсць мова, у вас 6 мільёнаў
і мы можам з вамі даведацца, колькі там нас было ў 90-е гады 19 стагоддзя. Ён гаворыць, што ў вас ёсць імя і распаўсюджвае гэтае імя на тэрыторыі, якія раней гэтага імя не тычыліся, бо была яшчэ Літва, і тут трэба вызначыцца, і ён называе нас беларусамі. Ён жа ў гэтай прадмове абыгрывае этнонім і стварае міф пра этнонім, чаму Белая Русь не вялікая, не малая, не чырвоная, не чорная, яна была белая, чыстая, нікога не біла, не падбівала, толькі баранілась. І я яшчэ памятаю падручнікі па гісторыі, дзе гэтую гісторыю абыгрывалі, што вот Белая Русь, таму што не белыя валасы і буслы там у небе, а менавіта тое, што мы такія мірныя людзі. А далей ён гаворыць, што, ребяткі, у вас ёсць гісторыя, і апелюе не больш, не менш да вялікага княства літоўскага, да князя Віценя, да Гедыміна, які злучыў Беларусь з Літвой. Ты думаеш, адкуль ты гэта ведаў? Чалавек гэтага не ведае сярэднестатыстычны школьнік сёння, а ты ведаеш. І ў выніку гавораць: гэй, наперад, давайте, ребяткі, будаваць нацыю, бо ў вас для гэтага ўсё ёсць. Ёсць вы, ёсць тое, што вас адрознівае, ёсць тэрыторыя, і ён акрэслівае этнічныя межы беларускія, якія пасля пацвердзіць Яўхім Карскі. І давайте будаваць ужо эту нацыю. І ён гэта робіць на адной старонцы тэксту. Ведаеш, я так вельмі зарадзілася, калі прачытала гэтай прадмовы, але пасля, напрыклад, вось у дудцы працягнула чытаць верш «Мая дудка», і ён мне падаўся такім крыкам адчаю, нейкай гістэрыкай, быццам бы тыя, хто чытае гэту прадмову, яны не засвоілі матэрыял, і вельмі гэты верш адрозніваецца ад усяго, што з вершаў напісана ў іншых зборніках. Ён нейкі такі метафарычны і вось на мяжы нейкай такой паўсвядомасці, не знаю. Вельмі істэрычны, я б сказала, што гэта адзін з самых істэрычных тэкстаў беларускай літаратуры. Вельмі ў ім такі адчувальны нерв. Нерв паэтычны, нерв не Мацея Бурачка, відавочна. Нерв чалавека, які за свае ідэі пакутаваў 20 гадоў, вярнуўся на радзіму, і аказалася, што тое, што ён робіць, нікому не патрэбна. Але яму патрэбна, і ён будзе гэта рабіць, тому што ён не можа гэтага не рабіць. У прынцыпе, ён сканчвае гэты верш радкамі: як крыві не стане, тады кончу гранню. То бок у нейкіх сваіх намерах, ідэях ён хоча ісці вось да канца. Але калі вясёлае не атрымліваецца, то даводзіцца граць так, як ёсць. І ў гэтым праграма літаратуры на бліжэйшыя 30 гадоў. Плач, як мае вочы, над народу долей, і плач штораз болей, плач так да астатка, галасі, як матка, хаваючы дзеці, дзень, другі і трэці, і грай слёзным тонам над народу сконам. Каб ты так іграла, каб немаразь брала, як слязы не стане, заціхне ігранне. Кінь наўкола вокам, дык крывавым сокам не слязой заплачаш, як усё абачыш. Як крыві не стане, тады кончу гранне. І заканчваецца гэта ўсё клічнікам. Гэта такі заклік, найперш да самога сябе. І ён тлумачыць, што ён робіць далей у літаратуры. Ён выбірае для сябе вось гэтую сваю аўдыторыю сялянскую. Паслядоўна уводзіць у літаратуру героя, які для гэтай літаратуры раней не быў характэрны, ён не быў у фокусе ўвагі. А калі быў, то это такія нейкія таварышы, якія прыходзяць да шляхціца завальні для таго, каб яму распавесці смешныя гісторыі нейкія. А тут яны, гэтыя таварышы, робяцца фокусам увагі. Вот ён цягне іх на парнас свой і пачынае гэтым таварышам даказваць, што тое, як яны жывуць, не па-чалавечы. І, уласна, усе змены пачынаюцца з таго, што трэба ўсвядоміць, што тое, як ты жывеш, не па-чалавечы, і гэтае ўсведамленне ў літаратуру прыходзіць менавіта з Богушевіча. Ён паслядоўна гэта робіць. Вось як ты думаеш, у саміх вершах, і вось у гэтым, ён такі нервовы, але ці была там некая надзея? Я неяк не адчула гэтага. То бок я адчула больш вось гэтую музыку, песню пра несвабоду, пра некую немагчымасць быць шчаслівым, пакуль ты не свабодны. І, магчыма, там у іншых вершах ёсць нейкія надзеі, штосьці ёсць больш пазітыўнае, але ў гэтым быццам бы ён сам прызнаецца ў тым, што гэты шлях,
хутчэй за ўсё яго менавіта не прывядзе да выканання тых планаў, мараў, якія ён задумаў. Але ты не можаш пры гэтым не ісці гэтым шляхам. Ведаеш, пакуль ты гэта гаварыла, мне прыгадаўся фінал доўгай дарогі дадому Васіля Быкова, якая заканчваецца сказам без надзею спадзяюся. І гэта, мне здаецца, такі дэвіз наш тут цягам стагоддзяў. Без надзеі спадзяюся, паміраць збірайся, жыта сей. Да, я табе казала, што пасля таго, як прачытала Багушевіча, я зараз бачу Багушевіча ва ўсіх аўтарах сучасных і іншых класікаў, там Багдадовіча, Колася і нават у Вальжыне Морт. Я бачу Багушевіча з яе беларускай мовай і акардэонам. Памятаеш, там такія былі радкі. А мой акардэон, ён як расцягне мяхі, як горныя вярхі, такі мой акардэон. Ён ежу бярэ з рукі, ён ліжа, як дзіця не зладзіць з маіх кален. Але калі трэба, ён пакажа свой траля-ля. Траля-ля. Да. І это реально, вот я ў гэтым зараз адчуваю ўплыў Багушевіча. І гэта вельмі крыўдна, што гэты ўплыў такі незаўважны, што чалавек, які ўсё жыццё змагаўся з безназоўнасцю, стварыў гэтую традыцыю, прарос у яе і застаўся ў гэтай традыцыі безназоўным. Схаваўся за сваім героем і знік за гэтым самым героем. Але з яго вот ён выбірае, да, што граць на сваёй дудцы. Ён музыка, ён можа быць той, хто вядзе гэты жабрацкі народ некуды, які ідзе са старцам музыка. І ён фармулюе для сябе маніфест, да? Я хочу граць, я мушу выбраць тональнасць. Граем гэта і маленькі аркестр любові, да? У нас ёсць, які пачынаецца з Багушевіча. Так. Будзе дудка, будзе смык, будзе скрыпка, будзе жалейка ў купалы, першы зборнік, будуць песні жальбы у Коласа, які вырастуць пасля ў Сымона музыку. І ён заклікае тут, давайце-ка ствараць нацыянальны аркестр. І ўсе падцягнуцца тут з гэтым аркестрам. Трошки пра смык. Насамрэч, у смыку беларускім ён стварае гэты літаратурны працэс, ён спрабуе яго замітаваць, да? І спачатку быў толькі Мацей, той, хто гаворыць, цяпер прыходзіць Сымон, той, хто пачуў. Сымон Рэўка з-пад Барысава, вельмі відавочная паралель з Яськам, гаспадаром з-пад Вільні. Вот гэта формула псеўданіма, якая будзе прарасце пасля ў Гаўрылу з-пад Полацка, да, і гэтак далей. То бок яны все будуць у гэтым рэчышчы развівацца. І ён уключае сам себе уключае у літаратурную палеміку. Так пасля у часы нашаніўскай дыскусіі будзе забаўляцца Вацлаў Ластоўскі таксама, ініцыюючы гэтую спрэчку, ініцыюючы гэтую размову і дыскусію пра тое, куды мусіць ісці далей літаратура, як яна мусіць развівацца. І калі мы зірнём на ягоную пазіцыю, то, скажам, творчасць і стылістычнае рашэнне, якое для сябе выбірае Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, яму не вельмі падабаецца, бо гэта кніжкі як бы смехам селяніна напісаныя. Яны не знутры, яны не з гэтага цела. І, уласна, яму хочацца, каб было з гэтага цела. Да? І ён заклікае далучацца да нацыянальнага аркестрыка новых беларускіх паэтаў. У мяне зараз узнікла такое пытанне, шалёнае, можа быць, крышку. Па сутнасці, як мы вызначылі, ну, як гэта ёсць, Багушевіч заклаў вось гэтую матрыцу развіцця беларускай літаратуры, а калі б ён заклаў нейкую іншую матрыцу? Ну, не знаю, больш пазітыўную, больш вясёлую. Ці наадварот сказаў, тыпу, ребята, всё, там, асімілюйцеся, давайте вучыце іншыя мовы, будьце глобалістамі. Ну, умоўна, да? Ці змянілася штосьці у нас? Ці ўсё роўна хтосьці іншы прыйшоў бы да гэтай ідэі? Мне здаецца, што яно немагчыма было ў тым кантэксце гістарычным, у якім яно развівалася, даць нейкі пазітыў. Вот каб сабе ўявіць час, пра які вядзецца, трэба ўзгадаць дзікае паляванне караля Астафа. Памятаеце атмасферку? Там гаворка пра 1888 год. Зборнікі Багушевіча пачынаюць выходзіць там у 1891. То бок, ну, плюс-мінус гэта адзін і той жа час. Гэта час рэакцыі пасля забойства імператара, які даў свабоду. Час, калі досыць паспяхова дзейнічае палітычная паліцыя. Сялянства знаходзіцца ў абсалютна жабрацкім становішчы, і да яго ёсць справа толькі тады, калі трэба сплаціць падаткі альбо паслужыць цару, як там было ў Каласах. Мой сын вучыся паміраць, да? Толькі дзеля гэтага. Знайсці ў гэтым кантэксце нейкую пазітыўную праграму, не, это было немагчыма. І таму яно і пайшло па тым
Па тых шляху ліках. па тым шляху, які вызначыла гісторыя. Хацелася б, канешне, каб мы пачалі сваю літаратуру з лёгкасці, як матылёк у вершы Барадуліна там недзе, да? Былі лёгкімі і паветранымі і прыўкраснымі, але так яно не выпадала, бо гісторыя была супраць гэтага. Дарэчы, я зразумела, што вельмі важна чытаць літаратуру класічную і ўзгадваць кантэкст, гістарычныя падзеі, класічная літаратура і гісторыя Беларусі, яны вельмі разам павінны ісці, калі там мы ў школе гэта праходзім, мне здаецца, што не хапала гэтага. Хаця некаторыя тэмы, да, мы праходзілі паралельна, магчыма, але вот нейкай сувязі, прынамсі ў школьныя часы, мне вельмі не хапала нейкай асновы гістарычнай. І вось зараз, да, я ведаю больш, я магу там нейкія моманты, перыяды прагугліць, і разуменне і агульная карціна складаецца цікавей і больш зразумела. А яшчэ ў Багушевіча я прачытала паэму «Кепска будзе» і вельмі ўразілася, мякка кажучы, таму што гэта нейкія траблы, проста безнадзёга, траблы беларускага народа. Гэта ўжо да канца я ледзь уже дачытвала, сябе прымушала, думаю, трэба ж дачытаць, чым скончыцца гэта ўсё. Там прыгоды, мякка кажучы, чалавека, хлопца, мужчыны, аліндаркі, якія пачынаюцца з таго, што ён нарадзіўся, а яму што сказалі? Кепска будзе. Кепска будзе. Кепска зрабіў, што радзіўся, кепска будзе свет пазнаўшы. І вось праз всё яго жыццё праходзіць сакавік, самы галодны месяц марац, у якім ён нарадзіўся, і ўсе жахлівыя рэчы з ім здараюцца ў самы суіцыдальны месяц года, да, у сакавіку, калі есці няма чаго, ну і жыць няма як. Але за гэтым аліндаркам герой тыповы Багушевіча. Ён гэтага героя прыводзіць у літаратуру. Героя, які нікога ніколі не цікавіў, асабліва. Да гэтага моманту ён не быў у фокусе ўвагі, бо ў нас была літаратура настроеная трошкі на іншы лад. А ў выніку большасць беларусаў гэта аліндарка. І аказалася, што пра іх ніхто не пісаў, і для іх ніхто не пісаў. І Багушевіч бярэ гэтага свайго аліндарку за руку і прыводзіць у беларускую літаратуру. Чалавека, у якога няма імя, якога хрысцілі, але не дахрысцілі, жыццё якога пачалося вот з гэтага кепска будзе сказанага бацькам. Там маці, бацька памерлі. Які сірата, у якога жыццё паслядоўна ўсё забірае, і праз вобраз якога вось гэтага безназоўнага, пакрыўджанага маленькага чалавека мы можам сабе ўявіць, як будуецца дзяржаўная сістэма. Бо шмат у чым гэта твор пра тое, што якое месца гэты чалавек займае у дзяржаўнай сістэме, калі ён гэтай дзяржаўнай сістэме патрэбны, ці каштоўны ён, той, каго няма у кнігах, да, у спісах, у перапісах душ, бо ён незразумела адкуль узяўся, і для якога адзінае месца, для якога знаходзіцца, да, у гэтай дзяржаўнай сістэме, гэта турма, бо гэта таксама адзін з першых турэмных тэкстаў. Цікава, што ён на гэтую турэмную літаратуру глядзеў трошкі з іншага боку. Бо ён не быў вязнем. Ён глядзіць на гэтую сітуацыю як чалавек, які прыходзіць як адвакат, але ў якога ёсць магчымасць з гэтай турмы выйсці. Які так тоненька паміж кропелькамі прайшоў у сваім жыцці, што 380 разоў мог патрапіць у турму за многае, але яму ўдалося гэтага пазбегнуць. І гэта трошкі іншая перспектыва. Але сама па сабе турма і тое, як ён апісвае гэтую турму і гэтых чыноўнікаў, якія там дзёргаюць ножкамі, да, яно вельмі каларытнае. І яно незменнае, бо добры вечар у хату і все, што там ёсць, яно засталося на тым жа месцы. Пытанне толькі у тым, што там у турме яго неразвіты маленькі чалавек разумее каштоўнасць свабоды і выбудоўвае з гэтай турмы сваю каштоўнасную сістэму. І ў аснове гэтай сістэмы свабода і справядлівасць. Калі яго вырываюць з гэтай турмы, і ён праходзіць праз гэтае выпрабаванне, праз гэтую ініцыяцыю, Багушевіч дае яму імя. Бо ён вяртаецца дадому з імем, і мы ведаем, што ён не аліндарка з календарка, ён каліста, яго тут усе ведаюць, і ён ужо нібыта і чалавек. Вось мне падабаецца, як Багушевіч усё гэта апісвае, усе выпрабаванні, і ну тут ёсць пэўны хэпі-энд.
Ну, такі хэпі-энд па Багушевічаўску, это такі. Так, але улічваючы некаторыя творы там іншых аўтараў, то можна сказаць, што это цалкам хэпі-энд. І праходзячы праз усе гэтыя выпрабаванні, галоўны герой, ён быццам вось як той матылёк здзірае з сябе кокан, каб неяк зразумець, хто ён насамрэч, як яго завуць. І ён сталее. Так. Як ты думаеш, якой бы была беларуская літаратура, калі б не было Багушевіча? Можа быць, яе не было б увогуле. У мяне няма адназначнага адказу на гэтае пытанне, бо хто яму роўна вялікі? Ёсць Дунін Марцінкевіч, пра якога мы абавязкова пагаворым, і гэта трошкі іншая парадыгма. У яго была трошкі іншая канцэпцыя. Багушевіч доктар. Багушевіч чалавек, які прыйшоў і скрыў гнайнік. Ну, ён змяніў ўсё ў беларускай літаратуры. Вот быў наш цудоўны Янка Купала. Тады яшчэ не Янка Купала. Які папісваў вершкі па-польску, неблагія. І у страшным сне, я думаю, не ўбачыў бы сябе ані беларускім паэтам, окрый мяне, Божа, ані прарокам, творцам нацыі, нікім такім. І вот гэтаму хлопцу ў рукі патрапіўся зборнік пад дзіўнай назвай «Дудка беларуская», і ён цалкам перафарматаваў ягонае жыццё, павярнуўшы ўсё з ног на галаву і прымусіўшы гэтага чалавека пісаць па-беларуску. Ці Колас, які пісаў па-руску, як мы ведаем, да, першыя свае тэксты, якога таксама штыранула ў нейкі момант на тое, каб стаць беларускім паэтам. І ў гэтым, як не парадаксальна, вялікая заслуга Францішка Багушевіча, бо ён адказаў на гэты попыт. Як ты думаеш, увогуле, беларусы ідуць за гэтым запаветам не забываць мовы нашай? То у меня ёсць такое адчуванне, такая думка мне прыйшла, што мы быццам бы часткова забываем і паміраем, але ўсё ніяк не памром у гэтым свеце. І гэта нейкі, не знаю, парадокс. Ну, яно то памірала і на Багушевіча. Просто ён нулявы пацыент, мне здаецца, што ён той, з каго эта хвароба пачалася, што трэба эту беларушчыну перадаць кудысьці, да, у іншаму пакаленню, хай яны мучаюцца. А мы тут будзем... А на нас гэта не скончыцца. І, уласна, у гэтым ягоная традыцыя. У тым, каб заразіць, а ты ўжо пасля цягні далей, хлопчык. Кепска будзе. Ага, так атрымліваецца, каб гэта спыніць, трэба некую іншую традыцыю вынайсці ў беларускай літаратуры. Магчыма, гэта спыніць, гэта можа нейкім чынам эвалюцыянаваць, мне здаецца. І яно эвалюцыянуе, калі мы зменімся, калі абставіны зменяцца. Калі для гэтага будуць умовы. Яно тады будзе абсалютна па-іншаму выглядаць. Пакуль гэта вельмі трывалая традыцыя. Яе перафарматаваць паспрабаваў Караткевіч. Мы абавязкова пра гэта пагаворым трошкі пазней. Таму сачыце за выпускамі нашага падкаста, калі любіце Караткевіча. Але, ну так, была спроба гэта перафарматаваць. Але пакуль мы не станем дарослымі масава, мы будзем героямі Багушевіча. Канешне, хацелася б перафарматаваць і эвалюцыянаваць традыцыю і самім, але, канешне, вось чытаючы ў свядомым узросце ўсё гэта, усе гэтыя творы, больш зважаеш на нейкія, як это сказаць, вось гэтую нацыянальную ідэю, і здаецца, што яе варта перачытваць проста, ну вот, хаця праз на год сесці і перачытаць 2 прадмовы. І ты ўжо так больш і зараджаны, і больш табе зразумела, што рабіць, куды рухацца, і памятаць проста пра тое, што, ну, чалавек столькі-то гадоў таму ўсё пра гэта пісаў і за гэта змагаўся, і неправільна взять, просто это откинуть. Ну, ён перамог. Таму што мы зараз гэта чытаем. Таму што ўрэшце ўдалося. Я не думаю, што пішучы дурны мужык як Варона, там недзе, да, у 90 нейкім там годзе, Багушевіч мог сабе ўявіць, што праз 30 гадоў у гэтага дурнога мужыка як Варона будзе свая нацыянальная дзяржава. І гэта вялікі поспех. Безумоўна, вось гэтай традыцыі. У мяне ёсць крамольная думка, што беларуская дзяржаўнасць — гэта праект беларускіх літаратараў, і літаратура гэта зрабіла. Зрабіла гэта магчыма у масавай свядомасці. Бо мы можам з вами пісаць што заўгодна, але калі гэта не будзе ўспрынята шырока, то у нас нічога не атрымаецца. У Багушевіча атрымалася. Карцей, трэба быць як Багушевіч. Трэба быць верным сабе.